Припинок. клиники, Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. садовая, Прыпынак. садовая, Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Смирнова, Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 22, прыпынак. Смирнова, Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. приграничная, Прыпынак. приграничная, Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. поворот Кословичи, Прыпынак. поворот Кословичи, Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Бауманская. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Бауманская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Хлебпрам. Прыпынак. Хлебпрам. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Школа. Прыпынак. Школа. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Училище Олимпийского резерву, Прыпынак. училище Олимпийского резерву, Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Прыгарадная. Прыпынак. Прыгарадная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вясёлая. Прыпынак. Вясёлая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Брестских дивизий, Прыпынак. Брестских дивизий, Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Маставая. Прыпынак. Маставая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Міцкевіча. Прыпынак. Міцкевіча. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Савецкая. Прыпынак. Савецкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Завод газаапарат. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Завод газаапарат. Канцавы прыпынак.